Нібы гатовыя да дыалогу, змякчаюць рыторыку, ды нават новы міністр замежных справаў Рыжанкоў запрашае любую дэлегацыю з Польшчы ды прадстаўнікоў еўразвязу для вырашэння крызісу на мяжы. Мову сілы зразумелі і як доўга працягнецца гульня ветлівасці з боку афіцыйнага Менску, бо спробы нелегальнага перасячэння мяжы пакуль не спыніліся цалкам. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасонны і ў нашым выданні. Загінулыя і параненыя сярод ахвяраў і пацярпелых дзеці. Таксама разбураныя будынкі і павырываныя дрэвы анамаліі надвор'я ў Беларусі. Гэта все звязано з зменами клімату. Про гэта давно кажуць уже кліматычныя актывісты, эколагі. Зараз в Беларусі весь свет знаходіцца ў стадыі змены клімату. Паскораны рост коштаў, і гэта не фінал. Канец года можа прынесці непрыемныя інфляцыйныя неспадзяванкі, прагназуюць аналітыкі Еўразійскага банку развития. Инфляция все равно растет, и это как раз-таки обеспечивается огромным внутренним спросом, который провоцируется самим же правительством. Паседжанне аб'яднанага пераходнага кабінета, як будзе выглядаць далейшая праца часткі дэмакратычных сілаў, пагаварылі ў Варшаве. Мы, як каманда, выступаем за бяспечную мабілізацыю грамадства. Загінулі, прынамсі, 6 чалавек, сярод іх дзеці, а таксама паваленыя дрэвы, сарваныя дахі дамоў, збоі ў падачы электрычнасці. Такія трагічныя вынікі непагадзі, якая накрыла Беларусь днямі, а сіноптыкі аб'явілі аранжавы ўзровень небяспекі і на заўтра. Пра наступствы стыхіі Андрэй Сульжыц. Адсутнасць святла і вады, спыненая праца некаторых прадпрыемстваў. У такой рэчаіснасці сёння прачнуліся беларусы ў шэрагу рэгіёнаў краіны. Усё гэта наступствы навальнічага фронту з ліўнямі і шквалістым ветрам. Парывы ветру дасягалі 29 метраў за секунду. Ад непагадзі пацярпелі больш за 260 населеных пунктаў. Стыхія пашкодзіла дахі амаль 600 дамоў і паваліла больш за 800 дрэваў, якія пашкодзілі паўсотні аўтамабіляў. Без электрычнасці засталіся амаль 2000 населеных пунктаў. У Быхаўскім раёне праз паваленыя дрэвы спынілі рух цягнікоў. Мы уже тут стоим 2,5 часа и ничего не меняется. А вот наш поезд. Вы представьте, как нас пронесло? Не абышлося без ахвяраў. За 2 дні непагадзь забрала жыцці прынамсі 6 асобаў. У Магілёўскім раёне дрэвам забіла дзяўчынку. Падобная сітуацыя адбылася і ў дзіцячым летніку ў Рэчыцкім раёне. Ад траўмаў памёр 13гадовы хлопчык. Розныя траўмы атрымалі яшчэ 6 дзяцей ад 7 до 13 гадоў. У МНС раіць сачыць за прагнозам надвор'я і клапаціцца пра ўласную бяспеку. При высоких температурах возможны резкие изменения погодных условий, сопровождающиеся шквалистыми порывами ветра, грозами, градом, падением деревьев. Поэтому МЧС настоятельно рекомендует в непогоду ограничить выход из зданий. У выпадку, калі стыхія нагнала вас нечакана, прытрымлівайцеся базовых правілаў бяспекі. Не стоит прятаться под деревьями, за рекламными щитами, остановками, зданиями, так как возможно падение шифера и других кровельных материалов. Большасць надзвычайных здарэнняў прыпадае на паўднёвыя рэгіёны Беларусі, аднак стыхія адзначылася на ўсёй тэрыторыі краіны. Гэта все звязано з зменами клімату. Про гэта давно кажуць уже кліматычныя актывісты, эколагі. Зараз в Беларусі весь свет знаходіцца ў стадыі змены клімату. Гэта ўплывае на надвор'е. Мы бачым больш такіх анамальных з'яў у надвор'і. Гэта можа быць звязана з высокай спёкай, якая была ў Беларусі, зараз былі побіты рэкорды. Экаактывіст лічыць, што людзі ва ўсім свеце мусяць адаптавацца да анамальнага надвор'я і рыхтавацца да змянення звыклага клімату, бо глобальнае пацяпленне непазбежнае. У мінулым годзе, напрыклад, былі пабіты рэкорды па выкарыстанню выкапнага паліва. Гэта таксама ўсё ўплывае на выкіды парніковых газаў у атмасферу. То людзі не шмат робяць для таго, каб усё ж такі неяк змягчыць змены клімата, то я думаю, што трэба рабіць больш. Неспрыяльнае надвор'е захаваецца на большай частцы Беларусі і заўтра. Белгідрамет абвесціў аранжавы ўзровень небяспекі праз спёку. Максімальная тэмпература паветра месцамі дасягне паказніку плюс 35 градусаў. Андрэй Сульжыц, Белсат.
А таксама небяспека на вадзе. Толькі цягам мінулых сотняў у Беларусі патанулі 20 чалавек. Адзін з іх непаўнагадовы. Такія звесткі падае Асвод Беларусі у сваім тэлеграм-канале. Да прыкладу, у аграгарадку Смілавічы у рэчцы Волма утапіліся адразу 2 асобы. На шчасце, яшчэ 16 асобаў удалося уратаваць. Надзвычайная спякота цягне людзей да вады. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў нагадвае пра захады бяспекі, купацца і ныраць толькі ў прызначаных месцах, не плаваць на матрацах, камерах ды іншых сродках. Для вады лепш не спажываць алкаголю. Паводле МНС на мінулых выходных ратоўнікі правялі больш за 1000 прафілактычных мерапрыемстваў для 22 000 грамадзянаў. А цяпер прагнозы эканамічныя. І тут клімат таксама не найлепшы. Ужо ў чэрвені паскорыўся рост цэнаў. Асноўны чыннік – інфляцыя галоўнага хаўрусніка рэжыму Расіі. А будзе горш, бо паводле вынікаў года Беларусь зойме другое месца ў росце коштаў сярод краінаў еўразійскай эканамічнай супольнасці. Такія высновы зрабілі аналітыкі Еўразійскага банку развіцця. А падрабязнасці ведае Юлія Цяльпок. Нельга сабе уявіць беларускую нацыянальную кухню без дранікаў. На 1 рубель у траўні вы маглі набыць кілаграм бульбы і прыгатаваць 20 дранікаў, а ў чэрвені на той же рубель дранікаў атрымаецца толькі 10, бо цана караняплоду выросла ўдвая. Это такой интересный феномен. Скорее всего, он связан с тем, что сейчас еще свой белорусский картофель, он еще там, если поспел, то его очень мало, да. А цены действительно на мировом рынке на картофель, они подскочили по сравнению с прошлым годом. На 18 і 17% адпаведна падаражэлі морква і буракі. Таматы і папрыка настолькі ж патанелі. Гароднінавы рост коштаў у чэрвені склаў амаль 2%, інфляцыя агулам 5,8%. Адметна, што цэны на харчы растуць большым кліва, чым на некаторыя тавары і паслугі. Цены на продукты питания в основном регулируем. Цены, да? И продукты питания в связи с санкциями продаются от отечественных производителей в основной своей массе. И как раз для отечественных производителей у нас больше допустимой торговой надбавки, чем на другие товары. И это все оказывает влияние. Плюс сезонность. Заробкі растуць хутчэй, чым прадукцыйнасць працы, таму робіцца большым спажывецкі попыт і штурхае інфляцыю. Цяпер Беларусь на 3-м месцы ў росце цэн сярод краінаў Еўразійскага эканамічнага саюзу. Згодна з прагнозам Еўразійскага банку развіцця, па выніках 2024 года зойме другое месца з вынікам 6%. Гэта дакладна, як планавалі ўрад і Нацыянальны банк Беларусі. Аб'ектыўна ж, лічба павінная быць іншаю, кажа экспертка. Если бы цены не регулировались раньше, да, то есть мы бы видели более активный рост цен в предыдущие периоды, но и замедление более активное на сегодняшний день, как это происходит в ряде государств уже европейских. А у нас же из-за того, что цены регулировались, то этот инфляционный навес, он все равно должен как-то быць кампенсіраван. Праз абмежаванне росту коштаў падаюць прыбыткі прадпрыемстваў. У першым квартале года доля кампаніяў, што працуюць без уласных абаротных сродкаў, вырасла на чвэрць. Арганізацыі бяруць крэдыты, іх аб'ём вырас на 40% у тым жа перыядзе. Уплывае на паскарэнне інфляцыі і асноўны гандлёвы партнёр рэжыму Расія, констатуюць аналітыки ЕАБР и спикерка Белсату. Так как у нас сейчас внешняя торговля более чем на 70% взаимодействия это именно с Россией, мы как и продаем, так и закупаем большое количество у России товаров. Закупаем мы в российских рублях. Сейчас курс российского рубля значительно укрепился по отношению к белорусскому рублю и по отношению к доллару. Это все, естественно, влияет на повышение стоимости импорта для Беларуси. Але эканамічныя чыноўнікі і іхны гаспадар пра такую залежнасць публічна не ўзгадваюць. Асноўны наратыў рэжыму – імкненне саюзнай дзяржавы да незалежнасці ад рэшты свету. Юлія Цяльпук, Белсат. І ў той жа час патаннеў долар, а менавіта апусціўся на 2-тыднёвы мінімум. Расійскі рубель на амаль 4-тыднёвы. Гэткія вынікі сённяшніх гандляванняў беларускай валютна-фондавай біржы.
Аднак зніжэнне звязанае з звонкавай дынамікай, кажа эканамістка Настасья Лузгіна. Перад усім інфляцыя ў Злучаных Штатах апынулася меншай запланаваную, таму долар зніжаецца у стасунку да еўра. Второй момент — это мы вспоминаем, что сейчас происходит на российском валютном рынке. То есть, опять-таки, надо ориентироваться, как ведет себя российский рубль к доллару США. Там тоже все спокойно. И уже вот этот фактор, он больше связан с тем, что в России сформировалось очень большое положительное торговое сальдо. То есть за полгода экспорт товаров и услуг превысил импорт в России более чем на 50 миллиардов. Да, то есть в России очень много валют, и, соответственно, там, понятное дело, что нет оснований падения российского рубля наоборот. Но это тоже способствует вот такой динамике белорусского рубля. Мы не падтрымліваем абмежаванняў супраць простых беларусаў, кажуць прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету, але просяць узмацніць ціск на Александра Лукашэнку. Пазіцыю агучылі на працоўнай сустрэчы ў Міністэрстве ўнутраных справаў Польшчы. Таксама ў Варшаве прайшло закрытае паседжанне ўласна аб'яднанага пераходнага кабінету. Пра вынікі дня дэмакратычных палітыкаў Руслан Ігнатовіч. Сёння ў Варшаве адбылося паседжанне аб'яднанага пераходнага кабінету ў межах візіту ў Польшу абранай прэзідэнткі Беларусі Святланы Ціханаўскай. На сустрэчы прысутнічалі таксама Павел Латушка, Аліна Коўшык, Валерый Сахашчык ды іншыя прадстаўнікі кабінету. Сярод іншага абмяркоўвалася стратэгія дзеянняў на 2025 год, падрыхтоўка да канферэнцыі «Новая Беларусь» і стаўленне да так званых выбараў Александра Лукашэнкі. Пакуль яшчэ гэтая дыскусія ў кабінеце не завершана, мы, як каманда, выступаем за бяспечную мабілізацыю грамадства, я б сказаў, латентную палітызацыю. Гэта прадугледжвае, калі ажыццяўляецца дзеянне, якое ні ў якім разе не вядзе да пакарання адміністратыўнага ці крымінальнага. Гэта пакуль яшчэ з'яўляецца прадметам абмеркавання, таму я думаю, што заўчасна казаць пра нейкую канкрэтыку. Пасля паседжання дэлегацыя дэмакратычных сілаў Беларусі накіравалася ў Міністэрства ўнутраных справаў Польшы, дзе абмяркоўваліся візавыя пытанні і пытанні легалізацыі беларусаў у Польшчы. Польша выдае міжнародную абарону, выдае гуманітарныя, нармальныя, стандартныя ВНЖ. У Польшчы гэта прасцей, але застаецца праблема ў Літве і ў меншай ступені ў Латвіі. І таму зараз спрабуем нейкі такі комплексны механізм адзіны знайсці, каб неважна, куды чалавек трапіў, які выехаў з Беларусі ў Літву, Польшу там, ці Латвію, каб ён мог аднолькава проста і хутка легалізавацца. Таксама ў Міністэрстве ўнутраных справаў Польшы абмяркоўваліся санкцыйныя захады да рэжыму Александра Лукашэнкі і ўздымаліся пытанні, каб гэтыя санкцыі не краналі простых беларусаў. Сітуацыя на мяжы пагаршаецца, беларусам цяжка выехаць. І сёння ў Міністэрстве ўнутраных справаў і на сустрэчах з польскім бокам, і зараз з латышамі, з літоўцамі камунікуем нон-стоп. Гэта каб не ўводзілі поўную забарону на ўезд легкавых аўтамабіляў. Бо зараз Еўразвяз разглядае санкцыі супраць лукашэнкаўскага рэжыма, і акрамя ўдару па траках гандлёвых можа быць удар па прыватных машынах. І мы зараз актыўна адвакатуем, шукаем паразуменне, каб не ўводзілася гэтае абмежаванне, альбо каб зрабіць максімальная колькасць выключэнняў для беларусаў, якія ўязджаюць на машынах з беларускімі нумарамі. Другое — это правоз тавару. Мы бачым, што адбывалася апошнія 2 тыдні, калі ў людзей забіралі купленыя ў Польшчы тавары, там у залатых тэрасах, там ці на аркадзіі, проста выцягвалі з машыны, казалі, вяртайце назад у краму. Гэта таксама то, што па-ангельску называецца overcompliance. Это калі нехта спрабуе адпавядаць выкананню санкцыяў, але надта перастараўся. І вось гэтыя інструкцыі, дадзеныя мытнікам забіраць тавары, яўна гэта той выпадак, калі нехта перастараўся ў выкананні санкцыяў. Таму што такога абавязальніцтва забіраць у людзей тавары няма. Афіцыйная частка працоўнага дня аб'яднанага пераходнага кабінету скончылася вось тут, у беларускім моладзевым хабе ў Варшаве, дзе прадстаўнікі кабінету сустрэліся з беларускай дыяспарай. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Беларускія палітыкі кажуць, што змагаюцца за правы беларусаў, але пакуль, напрыклад, афіцыйная Рыга няўмольная, і ў Латвію нельга будзе трапіць на аўтамабілі ўжо ад заўтра.
Калі аўта зарэгістраванае у Беларусі, што істотна, забарона датычыць уезду як праз беларускую, гэтак і праз расейскую мяжу, паведаміла служба дзяржаўных даходаў Латвіі. Новаўвядзення вынік 8-га пакету санкцыяў еўразвязу ў дачыненні Беларусі. Паводле яго забаронены імпарт з нашай краіны шэрагу тавараў, у тым ліку легкавых аўтамабіляў. Абмежаванне на ўезд не распаўсюджваецца на транспартавыя сродкі дыпламатычных і консульскіх прадстаўніцтваў. Служба дзяржаўных даходаў Латвіі падкрэслівае, калі ўладальнік легкавіка адмовіцца выконваць прадпісанне мытнага органу, машыну могуць канфіскаваць. Вярнуцца з еўразвязу ў Беларусь на аўце будзе магчыма, калі яно не задэклараванае як тавар. Пераносімся з-за акіяну. ЗША стартаваў нацыянальны з'езд рэспубліканскай партыі. Удзельнічае ў сустрэчы і былы прэзідэнт ды сябра партыі Дональд Трамп. Ён днямі перажыў замах і ўжо вядомы шэраг падрабязнасцяў інцыдэнту з палітыкам. Пра іх у наступным матэрыяле. У рэжыме надзвычайнай бяспекі. У амерыканскім горадзе Мілвокі ў штаце Вісконсін пачаўся нацыянальны з'езд рэспубліканскай партыі. Чаканым вынікам 4-дзённай сустрэчы будзе афіцыйнае вылучэнне Дональда Трампа кандыдатам на прэзідэнта ЗША. Сам палітык прыбыў у Мілвокі напярэдадні ўвечары, амаль праз сотні пасля замаху. Стрэлы прагучалі падчас перадвыбарчага сходу Дональда Трампа ў Пенсільваніі 13 ліпеня. Палітыка, які ў той момант выступаў з прамоваю, хутка затулілі супрацоўнікі сакрэтнай службы і вывелі са сцэны. Куля закранула правае вуха экс-прэзідэнта ЗША. У выніку страляніны загінуў адзін з удзельнікаў перадвыбарчай сустрэчы Трампа. Яшчэ дваіх з раненнямі шпіталізавалі. Самога стралка зліквідаваў снайпер. Паводле FBI гэта быў 20-гадовы Томас Мэтью Крукс. Аднак матывы ягонага ўчынку пакуль невядомыя. Мы ясна бачылі яго з вінтоўкай, абсалютна дакладна. Мы паказалі на яго паліцыі, маўляў, тамака хлопец на даху з вінтоўкай. А паліцыя адрэагавала прыкладна так: га, што? Быццам яны не разумелі, што адбываецца. Вядома, што Крукс быў зарэгістраваным рэспубліканцам, аднак у 2021 годзе ахвяраваў $15 ліберальнай выбарчай групе Act Blue, якая падтрымлівае дэмакратаў. Мясцовыя медыі паведамілі, што вінтоўка тыпу AR належыць бацьку Крукса. А ў аўтамабілі нападніка паліцыя знайшла падазроныя прылады, падобныя да выбухоўкі. Замах на Дональда Трампа стаўся першым падобным інцыдэнтам у ЗША з 1981 года. Тады ў Вашынгтоне стралок параніў прэзідэнта Рональда Рэйгана і 3 ягоных суправаджальнікаў. Пасля замаху на Трампа цяперашні амерыканскі лідар і галоўны апанент Трампа на будучых выбарах Джо Байден у звароце да нацыі заклікаў адмовіцца ад гвалту ў палітыцы. У Амерыцы няма месца такому гвалту і наогул любому гвалту. І кропка. Ніякіх выключэнняў. Мы не можам дапусціць, каб гэты гвалт зрабіўся нормаю. Ведаеце, палітычная рыторыка ў нашай краіне моцна абвастрылася. Надышоў час астыць. Мы ўсе абавязаныя гэта зрабіць. Так, у нас ёсць глыбокія рознагалоссі. Стаўкі на гэтых выбарах надзвычай высокія. Палітычны гвалт пасля замаху на Трампа асудзілі шмат якія сусветныя лідары. Інцыдэнт з былым прэзідэнтам ЗША пракаментавалі і ў Крамлі. Мы совсем не думаем и не считаем, что попытка устранения кандидата в президенты Трампа была организована действующей властью. Атмосфера, которая была ею создана, этой администрацией была создана в ходе политической борьбы. Атмосфера вокруг кандидата Трампа. Именно она и спровоцировала то, с чем сегодня столкнулась Америка. Трагічны эпізод у Пенсільваніі падчас перадвыбарчай гонкі можа згуляць на карысць Дональду Трампу, мяркуюць эксперты. На данный момент это поднимет рейтинг Дональда Трампа, это увеличивает шансы Дональда Трампа вернуться в Белый дом, но американская политика делает такие крутые повороты, вот мы только что были свидетелями одного из этих крутых поворотов, что неизвестно, что мы еще увидим до 5 ноября, и нас могут ждать какие-то очень серьезные сюрпризы, поэтому однозначно, 100% говорить мы пока ничего не можем. Пры гэтым Джо Байден цяпер чуе крытыку адносна свайго сталага ўзросту і когнітыўнай
кумулятыўных здольнасцяў нават з боку паплечнікаў. Пасля першых дэбатаў у канцы чэрвеня сярод прадстаўнікоў кіроўнай дэмакратычнай партыі узмацніліся заклікі зняць дзейнага лідара з прэзідэнцкай гонкі. Тэхнічна гэта магчыма, але, на жаль, ёсць іншая праблема. Гэта пэўная адсутнасць моцнага запаснога кандыдата ў дэмакратычнай партыі. На жаль, за 3,5 месяцы амаль немагчыма правесці паўнацэнную выбарчую кампанію для новага кандыдата ад дэмакратаў. Выбары прэзідэнта ЗША, прызначаныя сёлета на 5 лістапада, будуць 60-мі ў гісторыі краіны. Ірына Юр'ева, Белсат. Яшчэ одна тэма. Насуперак дэмакратычнаму свету афіцыйны Менск выказвае цвёрдае і непахіснае падтрыманне прэзідэнту Венесуэлы Нікалясу Мадуру. Пра гэта заявіў прэм'ер-міністр Беларусі Роман Галоўчанка, які знаходзіцца з візітам у Каракасе. Ён мае намер абмеркаваць гандлёва-эканамічную супрацу паміж дзяржавамі. Што праўда, Венесуэла не мае самая высокіх гаспадарчых паказнікаў. Візіт Романа Галоўчанкі адбываецца напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў у Венесуэле, якія пройдуць 28 ліпеня. На іх Нікаляс Мадура будзе дамагацца 3-го 6гадовага тэрміну. Галоўных канкурэнтаў Мадура да прэзідэнцкай кампаніі не дапусцілі. Лідарка апазіцыі Марыя Карына Мачада, якой забаранілі займаць дзяржаўныя пасады, падтрымлівае кандыдата ад апазіцыі Эдмунда Гансалеса. На папярэдніх пазачарговых выбарах у 2018 годзе Мадура абвясціў сябе пераможцам, але апазіцыя і шэраг дэмакратычных дзяржаваў не прызналі тых выбараў. У краіне усталявалася двоеўладдзе. Спікер Нацыянальнай асамблеі Хуан Гуайдо абвясціў сябе кіраўніком дзяржавы. А напрыканцы шквал прыемных эмоцыяў і іспанская эйфарыя, бо гэта Іспанія, чэмпіён Еўропы па футболе. У фінальным матчы каманда абгуляла зборную Англіі 2-1. Іспанцы пацвердзілі званне дамінуючай сілы ў еўрапейскім футболе і перамаглі на 3 з 5 апошніх чэмпіянатаў Еўропы. Святкаванне заўзятараў пасля чарговага трафея зборнай без каментара. Што ж, пераможца бярэ ўсё. І футбольнымі эмоцыямі завяршаем аб'ектыў. Дзякую, што вы з намі. Праз момант Белсадзум. Пра галоўныя тэмы панядзелка дыскутуе Віталь Бабін з ягонымі гасцямі. А для вас працаваў Сергей Падсасонны. Добрага вечара і да сустрэчы ў эфіры.